Михаил, мы вітаем вас. Публікацыі Максима Богдановича под псевдонімам Іван Февралёв – гэта вельмі важны набытак для беларускай літаратуры. Але ж гэта не адзіны нік паэта, які, дарэчы, нарадзіўся ў снежні. А чаму вы лічыце, ён узяў сабе гэтае прозвішча? Хутчэй за ўсё, гэта быў нейкі збег абставінаў, выпадковасць. Я думаю, што расшыфроўка псевданіма – гэта справа будучых знаходак, адкрыццяў. Але ў тую пару у пісьменнікаў было даволі шмат псевданімаў, асабліва ў тых, якія друкаваліся ў газетах. Іван Февралёў не адзін псевданім, які прыпісваецца Максіму. Лічыцца, што ён падпісваў некаторыя свае творы псевданімам «Эха», Екатерина Февралёва. Таксама ёсць сведчанне, што падпісваў нешта як зритель, Осьмак, а таксама у беларускай прэсе, напрыклад, Максим Крыніца. Няхай гэты псевданім і не прыжыўся. Дарэчы, пацверджанне аўтарства – гэта справа складаная. А якія даследаванні, экспертызы гарантавалі прыналежнасць матэрыялаў у яраслаўскім голасе менавіта беларускаму паэту? Насамрэч, дакладную атрыбуцыю твору можа даць, напэўна, толькі уласнаручны аўтограф. У дадзеным выпадку мы спадзяемся на праўдзівасць сведчанняў сяброў Максима Богдановича па рэдакцыі часопіса «Голас». Так мы маем звесткі, што ў адным з лістоў супрацоўнік газеты «Голас» Николай Огурцов да свайго калегі Алексея Золотарова згадвае фразу «Максим Адамович жарит фельетоны под псевдонімом Іван Февралёв». І з гэтага мы робім выснову, што размова ідзе якраз таки пра Максима Богдановича, Максима Адамовича Богдановича. Пра тое, што хвалявала паэта, мы ведаем у асноўным дзякуючы яго літаратурнай творчасці. А якое ўяўленне пра колы інтарэсаў Максима Богдановича даюць знойдзеныя тэксты? Знойдзеныя публікацыі даволі разнастайныя па сваім змесце. Гэта і своеасаблівыя пратаколы з паседжанняў гарадской думы горада Яраслаўля. Гэта і рэцэнзіі на спектаклі, якія праходзілі ў Яраслаўле летом 1916 года. Гэта замалёўкі з натуры, а таксама невялічкія замалёўкі студэнцкага жыцця, жыцця студэнцкай сталовай. Гэта нейкія рэакцыі на падзеі, якія адбываліся ў свеце. Першая сусветная вайна, поўна параненых людзей, і гэтае пытанне трэба было неяк вырашаць. Адбываліся сходы, нейкія нарады, як палепшыць іх жыццё, і Максим у гэтае пытанне быў актыўна ўключаны. Прынамсі, з яго аб'явы пра сход у дапамогу інвалідам вайны мы можам добра прасачыць яго антываенныя думкі, антымілітарысцкую скіраванасць, пра тое, што грамадства павінна актыўна ўключацца ў дапамогу пацярпелым ад вайны. Мы знайшлі нататку, якая прысвечана 350-годдзю першадрука, які зрабіў Пётр Мсціславец і Іван Фёдораў. І Максим, апісваючы гэтую кнігу, распавядаючы пра гэты юбілей, больш казаў не пра яе, а пра скарынаўскую Біблію. Ён вельмі ганарыўся тым, што у Беларусі кніга першая друкаваная была выдадзена нашмат раней. І праз гэта мы таксама можам разумець, якія прыярытэты былі ў Богдановича, што для яго было важней. Зараз знаходкі вывучаюць супрацоўнікі музея Богдановича онлайн. А ці ёсць шанец надалей мець іх у арыгінале ў нашым музеі? Канешне, музею было б вельмі прыемна, калі б нам патрапілі сапраўдныя выданні, але, на жаль, іх вельмі мала. На дадзены момант у фондах літаратурнага музея Максима Богдановича 4 газеты «Голас», але будзем рабіць захады, каб атрымаць электронныя копіі. Прынамсі, яны дазволяць зрабіць аналіз тэкстаў, магчыма, зрабіць невялікія тэксталагічныя ўдакладненні. Працу ў гэтым накірунку мы абавязкова будзем весці. Михаил, дзякуй вам і жадаем літаратурнаму музею Максима Богдановича новых знаходак спадчыны паэта.